Чарговае парушэнне прыродаахоўнага заканадаўства інспектары аховы жывёльнага і расліннага свету выявілі ў Столінскім і Жабінкаўскім раёнах. Са слоў затрыманых, яны быццам бы проста знайшлі браконьерские прылады и вырашылі ўзяць их сабе. Где сотрудниками Брестской областной инспекции были задержаны граждане в Жабинковском районе с кастинговой сетью в рыболовных угодьях фонда запаса реки Муховец, вблизи деревни Ракитница Жабинковского района, где граждане, обнаружив запрещенное орудие любительского рыболовства, решили его забрать себе и уложили в свой автомобиль. Аналогичная ситуация была вскрыта в Столинском районе. При этом граждане находились с 3 запрещенными сетями рыболовными в рыболовных угодьях реки Припять. С пачатку года ў ходзе 816 кантрольных мерапрыемстваў было выяўлена 520 парушэнняў прыродаахоўнага заканадаўства. Сярод іх 182 ў сферы рыбалоўства, 60 палявання, 203 лесакарыстання. У браконьераў канфіскавана звыш 1000 сетак агульнай даўжынёй 43 кіламетры, 31 паляўнічая стрэльба, 11 з іх не зарэгістраваныя.